Добрый вечер, Гомель. Как писалися верши, треба быть закаханым у жанчыну и неба, и добрых людей, и от счастья заўсёды быть крышечку пьяным, и николи-николи не тратить надей. Сергей Граховский. Про поэзию и не только сегодня у нашей вечерней программе. Зусім недавно завершился 5-й международный молодежный фестиваль-конкурс поэзии и поэтичных перекладов «Бераги дружбы». Гран-при этого фестивалю-конкурсу завоевала наша землячка, молодая поэтесса. Про тое, які досвід яна атрымала падчас гэтага літаратурнага спаборніцтва, з дапамогай чаго аднаўляе свае творчыя рэсурсы і як будуе адносіны з чытачом, вось пра гэта мы сёння і паговорым. Сустракайце, Анастасія Кацюргіна, паэтэса, добры вечар. Добры вечар. У свой час Ганна Ахматова і Марына Цветаева настаялі на тым, што яны поэты, а не поэтессы. Як говорите про себе вы? Поэтка, поэтесса, поэт. И для кого пишете ваши творы? Коли выбирать поэт ти поэтесса, мне здаецца, коли уже про себе так казала Евгения Янишшиц, не, все-таки не я. Мама моя поэтесса, и она себе лечила менавіта поэтессой. То можно сказать, коли выбирать этих двух терминов, конечно, поэтесса. Але покуль я не скажу, что я уже отбылася, менавіта як поэт, поэтесса, тому покуль я человек, який пише верши, спробує перекладать, а уже як гэта атрымовується, мне здається, на даденный момент усе складывается добре, и я на шляху до гэтага звання паэтэсы. Дзякую, дзякую, Стася, за такі адказы. Яшчэ б я дадала, што вы маладая маці, настаўніца, дарэчы, беларускай мовы, літаратуры, філолаг, так? Цудоўная дзяўчына, прыгажуня, таленавітая паэтэса. Дзякуй. Стася, для каго пішаце вы вашы творы? Ну, у дадзены момант я с самого початку своей творчести пишу только про кахание. Покуль это у меня тема подъемная, я лечу, коли идти далее, может быть, нечто изменится. Я сама сподеюсь, что нечто изменится. Але на данный момент верши про кахание, и зрозумела, что яны заусёды присвячаются только одному человеку. Стася, ну гэта зразумела. Ну Сергей Граховскі, якога я працытавала, каб пісаліся вершы, трэба быць закаханым. Стася закаханая, ўсё зразумела. Дарэчы, гэта толькі паэтычныя творы? Ну, скажам так, былі спробы ў мяне пісаць прозу, і гэтыя спробы ацанілі. Але у дадзены момант, можна сказаць, ёсць час толькі на паэзію і ёсць жаданне выказацца як мага хутчэй, як мага паўней. Мне здаецца, вось менавіта гэтай задачы адказвае для мяне ў дадзены момант толькі паэзія, паэтычны твор, які можна выдыхнуць. А як гэта адбываецца, Стася, як гэта адбываецца? Вось, ну, скажам, гуляеце вы з дачушкай па вуліцы, і раптам трэба запісаць, ці яно запамінаецца, ці ўвогуле гэта прыходзіць толькі ўначы, калі, як? Ну, у першую чаргу я скажу, што калі нарадзілася дзіця, я ўвогуле думала, што я пісаць ніколі не буду, таму што часу ўвогуле няма. Мы заўсёды разам. І як бы калі я нешта пачынаю пісаць, дзіця зразу можа забраць гэта адразу. І я думаю, ну, ўсё, як бы скончылася, невядома, калі гэта пачнецца, але у тым годзе такое натхненне прыйшло, і мне здалося, ну вось, ужо дзіця падрастае, можна нешта казаць, каб я была нашмат шчаслівішая для яе. У першую чаргу для свайго дзіця. Я думаю, мне трэба пачынаць пісаць. І мы неяк так знайшлі час,
разом, калі яна спіць, я магу пісаць, калі, напрыклад, я магу пайсці гуляць са сваім сабакам, у мяне таксама ёсць час. Ну, калі разам з дзіцём, таксама атрымоўваецца, ўжо я неяк прыстасавалася да ўсіх гэтых умоў, мне ўжо стала лягчэй. У хуткім часе вы разам з дачушкай будзеце пісаць вашы вершы. Пэўна так, дарэчы, як завуць дачушку? Дачку завуць Людміла, Люся. Ёй уже амаль 3 гады, уже мы дарослыя. Ну, я ведаю, што, напрыклад, маё дзіця хоча спяваць. Ёй больш падабаецца спяваць. У нас першыя спробы былі не гаварыць, а мы пачалі спяваць. Яна гукі імітуе вельмі так дакладна, дасканала. І гэта цудоўна. На пачатку жніўня, дарэчы, якая гэта была дата, калі вы даведаліся, што менавіта вы сталі ўладальніцай гран-пры 5-га міжнароднага маладзёжнага фестывалю конкурсу паэзіі і паэтычных перакладаў «Берагі дружбы»? Ну, у нас адбылося вельмі гэта цікава, таму што мне напісала дзяўчына з Бранску, Анастасія Варонічева, якая ў тым годзе атрымала гран-пры. Яна першая мне сказала пра тое, што я эстафету перадаю табе, каб ты ўжо была прадстаўніком Беларусі, і я ганаруся тым, што мы з табой сябруем, і тое, што ну, так вельмі цікава яно для нас абедзвюх адбылося. Ну, ўжо потым гэтая навіна абляцела ўсе паважаныя выданні. І што для вас азначае гэтая перамога? Ну, у першую чаргу для мяне гэтая перамога азначае, што я выбрала правільны шлях для сябе. Па-другое, у гэтым годзе я ўжо ўдзельнічаю 5-й раз у конкурсе. І мне здалося, што вось яно як бы вяршыня таго, што я магу зрабіць, таму што перакладала я творы, і дзякую арганізатарам, што мне далі магчымасць перакладаць бранскага паэта, вельмі таленавітага, Уладзіміра Сарочкіна, вершы якога мне заўсёды падабаліся, і свае першыя спробы перакладу я пачала менавіта з яго добрых вершаў, таму што добрыя вершы, мне здаецца, перакладаць нашмат цяжэй. Стася, можна я буду вас так называць, таму што ведаю, што і сябры, і бацькі часта менавіта так родныя вас называюць. Канешне. Якім чынам? Я ведаю, што гэты конкурс, ён вельмі цікавы. І ён складаецца не так, як звычайна складаюцца конкурсы. Тут нейкае супрацоўніцтва моладзі і настаўнікаў паэтаў. Так, як гэта адбываецца? З якіх этапаў складаецца конкурс? Калі ласка. Конкурс складаецца з 2 этапаў. Асноўных. Мы дасылаем свае вершы, нас адбіраюць менавіта па якасці нашай творчасці. Гэта якасныя вершы ці і ўлічваецца вось гэтае выкананне самога верша? Пэўна, артыстычнасць таксама? Ну, у першую чаргу мы дасылаем гэта ў друкаваным варыянце, каб ацанілі нас як паэтаў, якія маюць магчымасць пісаць на сваёй мове роднай, і у якіх ёсць жаданне перакладаць. У першую чаргу закладаецца жаданне ісці далей. Гэта значыць, ты ўжо, калі падаеш заяўку, ты можаш разлічваць на тое, што у цябе будзе жаданне. І ты мусіш перакладаць нейкія творы іншых аўтараў. Зразумела. І ўсё ж такі першы этап – гэта ацэнка самога верша аўтара. Праўда? Давайте паглядзім, які верш адправляла Стася журы конкурсу. Калі ласка. Ты дудачка Господа, і ў лютасці не павінны. Не дадзена проста нам праўдзівасці палавінны. Пяшчоты і няпрошаны раскалыхалі мой човен. Ты будзеш харошы мой, грахом маім ахрышчоны. Ад шчасця фальшывага, ад бруду жыцця, ад болю,
з усмішкою щирою всю заберу з собою. На жорсткость помножений льос у складу на плечі. Ти – дудочка Божа, я – дурочка чоловіча. Стася, ну ось і наші глядачі змогли оцініть ваш конкурсний вірш. Як його назва і коли він був написаний? Ну, назва проста. «Ти». Писала, ну, може бути, за 2 місяці до початку конкурсу. І я збирала все те, що писалося за останній час. Думаю, ну ось треба бути уже такою, яка я є зараз. Тому що у ті роки я подавала вірші свої дитячі, за які мені було, можна сказати, соромно. Тому що вже зараз 10 років пройшло від першої книги. І увесь час мені здавалося, що ось менавіта це була вищеша кропка творчості. І треба було подавати старые, скажем так. А вы одразу зрозумели, что вот это, ну, як кажуть поэты, песенники, ті композиторы, что это хит, яны одразу вылучаюць. Вы подумали, что это сапраўды вось тое лепшее, что на гэты момент у мяне зараз ёсць, так? Ну, мне здаецца, гэта самае простае для перакладу, і гэта тое, што мне было лягчэй выканаць перад камерай, таму што здавалася б лёгка самога сабе запісваць, ці калі нехта сабе табе запісвае, але ты ўжо думаеш, ну як я буду выглядаць? Яно ўжо здаецца, як бы памяншаецца якасць для самога сабе гэтага твора. Ты ўжо іншымі вачыма на гэта ўсё глядзіш. Ну, всё роўна, гэта была перша ступень конкурсу чытання асабістага верша, так, свайго верша, і з улікам таго, як гэты верш будуць перакладаць другія аўтары. Я правільна кажу? Ну, разумею. Мне здавалася, каб задача была лягчэйшай. Я досылала тое, што мне здаецца, ну вось людзі, якія не ведаюць беларускай мовы, яны, можа быць, і спытаюць, як там што перакладаць, але каб палепшыць іх пераклад ужо на будучае, таму што мне здаецца, вось гэты верш, ён па форме самы просты. Зараз у мяне такія эксперыменты з формай пашлі, можна сказаць, і з рытмам мне падаецца таксама. Ну, і вось гэта самае простае. Самае простае, каб было лягчэй іншым. Такім чынам Стася думала і пра тое, як жа яе вершы будуць перакладаць другія аўтары. І спадзявалася, што вось тыя самыя аўтары таксама падумаюць, як прыйдзецца ёй перакладаць гэтыя вершы. І вось што ў Стасі атрымалася. Дарэчы, каго вы перакладалі, які верш? Ну, перакладала я з не з фіналістаў, я сама з'яўлялася на той момант фіналісткай. І гэта група маладых людзей, у якіх узрост да 35 год. І ўсе яны перакладалі адзін аднаго. І зрэдку бывае такая сітуацыя, калі дазваляюць перакласці кагосьці са старэйшай групы. Мне і вам такое дазволілі? Дазволілі. І мне гэта было вельмі па сэрцу, таму што з гэтага аўтара я ўвогуле пачынала свае пераклады. І тыя вершы, якія ў гэтым годзе гэты аўтар даслаў, у мяне ўжо былі гатовыя пераклады. Я працавала з натхненнем над іншымі. І мне было цікава і прыемна. І самае галоўнае, што гэтыя вершы былі шчырымі, яны былі вельмі таленавітымі, а таленавітыя вершы іх і лёгка перакладаць. І задавальненне атрымоўвае, што яны у выглядзе перакладу амаль што такія ж, як яны былі ў самім пачатку. А вось што атрымалася ў Анастасіі, мы зараз паглядзім. Владимир Сорочкин, Ирой. Як птушки, что з ягоды стылы, морозец клюють у куражи, углядаемся у привидны Ирой, открыты крылатой души. Сумуем, шукаючи манны небесной и веру, тене, пакуем свои чемоданы, которые там не у цене.
Ну а зараз з нами на сувязі кіраўнік міжнароднага праекта па збліжэнні славянскіх народаў «Берагі дружбы» па Рэспубліцы Беларусь, старшыня Гомельскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Уладзімір Гаўрылавіч. Уладзімір Мікалаевіч, вітаем вас. Добрый день, добрый. Наколькі вас, як кіраўніка Гомельскага абласнога аддзялення, радуе конкурсная актыўнасць маладых літаратараў Гомельшчыны? Ну, я хочу сказаць, вы амаль што і адказалі на маё пытанне. Так, радуе. Радуе актыўнасць маладых творцаў. Прыведу прыклад. Сёлета наша абласное аддзяленне Саюза пісьменнікаў Беларусі правяло 7 конкурсаў, у ліку у якіх сумарна прынялі ўдзел амаль 2000 канкурсантаў, а 230 чалавек выйшло ў фіналісты, вызначаны зразумелыя пераможцы конкурсаў. Дык амаль палова сярод удзельнікаў фіналістаў пераможцаў моладзь да 20 гадоў. Гэта безумоўна прыемна. Разам з тым, вось я зараз выкажу думку і членаў камісіі, журы нашых конкурсаў, насцярожвае імкненне часткі з іх нешта напісаць і адразу атрымаць прызнанне. Пісьменніцтва, прыгожае пісьмо, гэта пры наяўнасці здольнасці ці таленту найперш сур'ёзная напружаная праца. Нашай моладзі, на жаль, не хапае элементарнай вобразнасці, прадуманасці сюжэтнай лініі і часам, ну што там сказаць, элементарнай граматнасці. Мы імкнемся, як можам у гэтым дапамагчы, падказаць, як лепей. Толькі працуючы над сабой, праз самаадукацыю можна дабіцца поспеху. Я зразумела, Уладзімір Мікалаевіч, да. Ну вы строгі настаўнік, строгі кіраўнік. А як без гэтага? Як кіраўнік міжнароднага праекта «Берагі дружбы» ад Рэспублікі Беларусь, ад імя ўсёй краіны, хачу заўважыць, што вось сёлетняя наша перамога, я лічу, што гэта наша перамога, перамога Беларусі у фестывалі конкурсу даволі прэстыжным, яна ж не першая для нашай моладзі за апошнія 5 гадоў. Каля 20 маладых аўтараў былі адзначаны за мінулыя гады дыпломамі першай, другой, трэцяй ступені, а пяцёра сталі слухачамі ўсерасійскай школы перакладаў. Цудоўна. А гэта таксама вельмі важна і вельмі значна. Гэта вялікая праца, якую трэба было арганізаваць, правесці. На жаль, сёлета пандэмія і абмежаванні на перасячэнні мяжы не дазволілі нам, гэта па ўсёй Беларусі амаль 60 маладых аўтараў і пісьменнікаў-метадыстаў, пісьменнікаў-настаўнікаў удзельнічаць непасрэдна ў завяршаючым туры. Каб выйсці з гэтай сітуацыі, мы доўга ламалі голову і прыдумалі фармат відэазапісу. Ну і што, цудоўны фармат, цудоўны, мы сёння яшчэ ўбачым. І такім чынам выканалі ўсе фестывальныя умовы. Ацэньвалася як якасць сваіх твораў, так і зробленых перакладаў. Так дваякі падыход. Прыемна і радасна, што менавіта Стася Кацюргіна, якая плённа супрацоўнічае з нашай пісьменніцкай арганізацыяй на працягу, так скажам, апошніх 5 гадоў дакладна, удзельнічае ў нашых міжнародных праектах і не толькі сёлета атрымала заслужаную перамогу. Стася вельмі працалюбівая, здольная паэтэса і перакладчыца. Хочацца пажадаць ёй толькі шчасця і творчага плёну, безумоўна. Віншую яе яшчэ раз ад імя суарганізатара, як суарганізатар фестываля. Вельмі шкада, што яна не змагла стаць слухачом усерасійскіх курсаў па перакладзе, але тут нічога не зробіш. Пакуль што яна атрымала толькі электронны варыянт дыплома гран-пры, а арыгінал ёй будзе ўручаны на юбілейных 15-х славянскіх літаратурных дажынках. А вось, дарэчы, калі яны плануюцца? Калі? Ой, калі, ведаеце, мы гатовы яго правесці хоць сёння, мы падрыхтаваліся, але ж вось і пандэмія, і тое, што закрытыя межы, не могуць да нас зараз прыехаць нашы калегі з 10 пісьменніцкіх арганізацый і Расіі, і Украіны. Вось, але тым не менш мы спадзяемся, што ў бліжэйшы час ўсё стане на свае месцы, і магчыма ў сярэдзіне верасня, так мы думаем, што фестываль адбудзецца, і на ім будзе арганізавана і спецыяльна прадстаўлена выстава і прэзентацыя менавіта «Берагоў дружбы». А «Берагі дружбы», як вядома, выраслі з нашых славянскіх адажынак. І «Берагі дружбы» зараз падтрымліваюцца на федэральным дзяржаўным узроўні Расійскай Федэрацыі. Адбудзецца прэзентацыя і
наших авторов, молодых, уладальника гран-при и выдаденных книг. 8 книг выдадены по выниках фестивалю. Это ведаете, цудовный что? Выник, я цудовный. Я порадую тому что вы ведаете эту особу человека. Выдадена книга перекладу с белорусской мовы на русскую наша коллега. Коллегу письменника, пойшовшего життя, Олеся Дубровская. Дубровская. Владимир Миколаевич, еще одно питание. Что сегодня запотребовано читачом, библиотеками, самими, махчима, молодыми людьми, их батьками? Какие творы? Я вам хочу сказать, что крышку почну. Ведается, соправдный письменник – это целый сусвет. Его хвалюю все, и малая родимая природа, и история, и житё, и вера, и кахання. Самое главное, что у нас сегодня есть читач. Это самое главное. Мы бачим его не только в библиотеках, а и на творческих встречах, презентации. Это и читачи, а это, и, зрозуміло, и батьки, это и дети, и студенты, ну, представники разных поколений, и профессий, и так далее. Як заусёды читача, а про это свечат и наши совместные анализы с библиотечными работниками региона и краины, мы их робим периодично, кранает только якостный мастерский твор. Нехай это поэзия, проза, эссеистика и так далее. Коли ранее так званый любовный роман, легкое читво, простенький детективчик был у прерогативе, то теперь читач удумливо выбирает творы, акцентованные. Згодна, абсолютно згодна. Дякую. На минулое и особливо сучасность. Дякую, Владимир Миколаевич, дякую вам, плену, творчого уздыму, вам особисто и членам усяго отделения, Гомельского областного отделения. Дякую. Ну что ж, протягиваем нашу программу и хочу нагадать нашим телеглядачам, что на сувязи с нами был керавник международного проекта по сближению славянских народов «Береги дружбы» по Республике Беларусь, старшиня Гомельского областного отделения Союза письменников Беларуси Владимир Гаврилович. Ну а сегодня у нас у студии Стася Катюргина, гомельская поэтесса, якая зусім недавно отримала гран-при международного молодежного конкурса поэзии и поэтичных перекладов «Береги дружбы». До речи, Владимир Миколаевич сказал, что Стася не одиная примала удел у конкурсе, шмат белорусов было и шмат наших земляков, ваших коллег, поэтов с Гомельщины. И зараз я хочу пропоновать конкурсное творчее выступление Дмитрия Нилова. Это «Пероклад». Екатерина Гетманенко, Ростовская область, Россия. Стихотворение «Простая философия». Автор перевода Дмитрий Нилов, Республика Беларусь. Тужливо души у пару непогоды. Не только у нас час, а было так заусёды. И людям, что мают ранимое сердце, у непогодь тяжко бывает согреться. И каждый штурхает, и каждый смеется. Чому ж, як належить, таким не живеться? И тыя, кто побач, небыто не знают, что непогать души не выбирая. У сумные дни так потребно согреться, хай промнями сонника нам засмеется, согрея, прогоните сплин и напасти, и у душах трывало поселится счастье. А коли бывая, что сонника у хмарах, то книги ж нас вучать, пролепшие марить. И варто открыть только сонику дверцы на ласку богатого, чулого сердца. Ну, вось мы убачили, яким было творчее задание Димы Нилова. Настя, ну, створается уражение, что такую довольно великую конкуренцию тебе особисто складали менавіта наши гомельские авторы. У нас конкуренция была помеж нами усими.
І мені здається, ну, у першу чергу ми не відносимося до гэтага конкурсу як до конкурсу. У нас шмат сяброў. І з кожним годом все більше і більше ми розмовляємо вельми тепло з тими людьми, з якими нам ще треба буде супрацовничати кожен год. І супрацовничаємо, ну, здається, місяців 6. Один одного перекладаючи, покуль іде відбір. І чим далі, тим більше авторів дається кожному. І я скажу, що мені стало вже легше відноситися як не до конкурсу. І гэта добра. І гэта добра, тому що у першу чергу гэта праца, гэта адказнасць перад тым аўтарам, якога ты перакладаеш, каб той чалавек таксама атрымаў задавальненне. Можа быць, калі ён недасканала ведае беларускую мову, таму што не патрабуецца менавіта гэтага ад іншых удзельнікаў з дзвюх краін, з Расіі, з Украіны. Але ўжо прыемна, калі чалавеку падабаецца і сам адчуваеш, што ты працаваў менавіта для гэтай мэты, а не для таго, каб быць першым сярод усіх. Стася, ну вось у сувязі з тымі эпідэміялагічнымі умовамі, які прапанаваў нам 2020 год, конкурс пайшоў не так, як звычайна. Праўда, гэта быў абсалютна новы фармат. Што вы, як удзельнікі конкурсу, набылі і што, наадварот, страцілі? Ну, мы да апошняга спадзяваліся, што мы паедзем у Таганрог у гэтым годзе, менавіта ў Таганрозе. Раней мы і ў Растоў маглі выязджаць. У першую чаргу страцілі гэтыя жывыя стасункі адзін з адным, таму што прыязджаеш і табе, ты ўжо шчаслівы ад самой гэтай дарогі, ад таго, што там ўжо табе сустракаюць вельмі шчыра, і ты, ну, проста гэтыя тры шчаслівыя дні, у якіх няма часу ні аб чым думаць, ты проста радасны, жывеш, чытаеш вершы і жывеш вершамі. Такое зрэдку бывае ў нас час. Страцілі менавіта гэтае. А набылі магчымасць пазнаёміцца з усімі, убачыць, як чалавек сам чытае, эмоцыі і ўжо ведаць адзін аднаго у твар, можна сказаць, таму што гэтай магчымасці не заўсёды ёсць. Ну і цудоўна, ну што тут. Будзем спадзявацца, што ў наступны год, я ўпэўнена, што і ў наступным годзе ты заявіш сваё жаданне ўдзельнічаць у падобным конкурсе, і ён ужо адбудзецца ў звычайным фармаце. Мае спадзяванні, думаю, падзяляюць усе аўтары, так? Гэты конкурс – міжнародны праект. А якія творчыя саюзы маюць да яго дачынення? У першую чаргу хочацца сказаць, што асноўны чалавек гэтага праекта, гэта Леанід Юрыевіч Север, які вырашыў, што нам трэба аб'ядноўвацца, даведавацца адзін пра аднаго. Гэта ягоная ідэя была. Пасля падтрымала Гомельскае аддзяленне Саюза пісьменнікаў. Ну і Владзімір Мікалаевіч пачаў супрацоўніцтва з усёй Беларусію, і каб кожнае аддзяленне ведала, чым мы займаемся. І з кожным годам усё больш удзельнікаў, менавіта не з Гомельскай вобласці. Канешне, Саюз пісьменнікаў Расіі удзельнічае вельмі актыўна. Вельмі актыўна, так. Міжнародны Саюз пісьменнікаў і майстроў мастацтваў, які ў гэтым саюзе у нас шмат удзельнікаў маладых менавіта. А так, мне здаецца, вось у нас маладыя, яны пакуль належаць самі сабе, выбіраюць, куды ім ісці, якая іх дарога чакае. Можа быць, нехта і не будзе пісаць, але мы ўжо разам і адзін за аднаго. І мы, я ведаеце, не думала ніколі, што мы можам так адзін за аднаго радавацца. Мне шмат хто з Гомеля, з Беларусі выказваў сваю шчырую радасць за мяне таксама. Я думаю, што у іх ліку, у ліку тых, хто радаваўся за вас, была і Алла Бялькова. Так, Алла Бялькова – гэта першы чалавек, які з Гомеля павіншаваў. Яна мне заўсёды кажа, ну вось, нарэшце, марыла ты ўвесь час, нарэшце гэта адбылося. Дарэчы, у нас ёсць магчымасць паглядзець, як удзельнічала ў конкурсе яна.
Виктор Володин. Город Брянск, Россия. Стихотворение «Женевы». Автор перевода на белорусский язык Алла Белькова. Республика Беларусь. Плыли пылинки сонечным слупом. Сближались дитячие головки. Выслизывали со скрыночки оловки. И вады белизной листа альбом. Тянимся сад, наш добрый вартовник. И пахло летом теплым и счастливым. Над ганочком бродили соком сливы, размалявал их синий жартовник. И клался штрик с необачной простотой, и у колер убирались глыбинны барвенка дух, и ягоды на стул, и за карнизом шолох голубины. И крочил жнивень с пугой на плячи, у торбу склавши римские сандали. Туды на устатки, где синели дали, тьму урожок и думал ни о чем. Вось яшчэ одна перавага подобного формату разом с тем, что ты знаёмишься с автором, с перакладчиком, ты еще можешь бачить на свои вочы особливости архитектурные некоторых знаковых будинков той мясцовости, якую представляет автор. Правда? Вось Алла записывала у цудоўным парку свой верш насупраць нашего палацу. Так? Я ж не помылилась. Вы не помылились, и мы записывали гэта разом и шукали место, как было прыгожая Алла была у прыгожым месцы, как представить добра ту ж самую бранскую паэзію. Стася атрымалася. Вось што бяруць у сваю скарбонку маладыя таленты падчас падобных літаратурных фэстаў, фестываляў і конкурсаў. Гэта адназначна момант навучання ўдзельнікам, тым, хто можа патрапіць менавіта на фестываль. Ім даецца магчымасць вучыцца ў Луганскім універсітэце, дзе ім расказваюць пра дэталі перакладу. Самі задаюць пытанні вучні. І мне здаецца, што ўсе задаволены адтуды прыязджаюць. Мне ніколі не ўдалося яшчэ на дадзены момант там пабываць, але той жа Дзіма Ніло казаў, што ім вельмі ўсё спадабалася, ўсё было вельмі добра. Стася, конкурс завяршыўся. А што далей? Перыяд спакою, зацішша ці ўздым? Ну, для нас, напрыклад, з Аллы Бяльковай прыйшоў перыяд падрыхтоўкі да конкурсу імя Сіманава, які ў Магілёве кожны год праходзіць. Алла ў тым годзе першы раз перакладала яе першае месца ў яе ўзроставай групе. Я ўжо 3 гады ўдзельнічала, 3 гады першае месца, мне хочацца ісці далей і далей, каб перакладаць ўжо тое, што даецца цяжэйшыя, я беру творы, якія найменш паддаюцца перакладу. І хочацца вось менавіта на дадзены момант займацца гэтым. І я разумею, што пісаць пакуль не буду, і вось гэтая паўза, яна, думаю, будзе этапам да наступных вершаў. Накапленне матэрыялу, правда? Накапленне матэрыялу, эмоцый, у першую чаргу эмоцый. І гэта цудоўна. Вось на ўздыме, на этапе падрыхтоўкі чарговай прэм'еры знаходзіцца зараз творчы калектыў аднаго з райцэнтраў Гомельскай вобласці. Клуб па інтарэсах, графскі тэатр у Чачэрску плануе ў хуткім часе прадставіць гледачам новую пастановку. Да вашай увагі зараз аматарскія фотаздымкі творчага працэсу. Ну, а пасля мы абавязкова звяжамся з рэжысёрам аб'яднання Вольгай Іванаўнай Ігнаценка. Ольга Іванна, добрый вечер! Добрый вечер! Ну, я тут проанонсировала премьеру, которая в скором времени в Чечерске состоится. Вы нам расскажите, что, где, когда? Ну, наверное, немножко надо начать с истории нашего любительского объединения клуба по интересам. Если это интересно, конечно, я думаю, что чтобы люди понимали, о чем идет речь. У нас существует клуб по интересам «Графский театр». Вот, начали мы работу где-то в феврале 2012 года.
Идем мы шагами такими медленными, потому что это занимаются, приходят к нам в клуб люди, которые состоявшиеся своими работами, своими проблемами, своими задачами. Собираемся мы всегда вечером, не всегда даже целым составом, потому что, ну, как я уже сказала, работа всякая бывает, и после работы тоже бывает работа. Так, но, тем не менее, мы с удовольствием приходим. Вот уже на нашем счету четвертую пьесу мы делаем с 2012 года. Как видите, период большой, как бы мало мы сделали, но это много. Но это много. Ну, следующая премьера, следующую премьеру вы нам проанонсируете. Мы уже поняли, так, Графский театр, ага. Прекрасный любительский коллектив. Какую постановку? Постановка «Беда от нежного сердца» Владимира Сологуба. Так. Это 19 век, жанр водевиль, даже замахнулись на водевиль, там, где и музыкальные, и танцевальные есть моменты. Но вот замахнулись, вот работаем. Мы бы уже сделали премьеру, может быть, не сейчас, где-то через месяц-второй мы бы уже ее показали. Но, как вы знаете, общая беда нас остановила, коронавирус и вот приостановка всего, приостановка жизни и нашего театра тоже. Вот так. Но мы уже будем собираться. Ольга Ивановна, но вы обещаете, что как только уже прорисуются более точно вот эти даты, вы нам обязательно сообщите и приедете в эту студию, расскажете подробнее и вообще о своем творческом коллективе расскажете. Договорились? С удовольствием большим, потому что об этих людях можно рассказывать много, долго и интересно будет. Ольга Ивановна, вот мы сегодня рассуждаем о том, как творческий человек строит отношения с теми, для кого, собственно, и создает свой творческий продукт. Какие цели в этой связи ставит ваш коллектив? Ну, с появлением Графского театра уже обозначилось, что у нас есть театр, то есть постановки, то есть мы дополняем нашу творческую деятельность вот именно театром. Это очень важно, это многое значит для всех. И как оказалось, это так. Снова с нашей первой пьесой была пьеса современника нашего графа Захария Чернышова Александра Сумарокова «Рогоносец по воображению». Да. Пьеса так называлась. Да, да, да. Вот мы ее, конечно, сделали, с удовольствием делали, со страхом где-то, потому что никто из нас, как понятно, не профессионал. Вот. Даже не творческий работник, не работающий в культуре, кроме меня. Но сделали, предоставили на суд зрителя. Это было, премьера была в нашем знаменитом ратуше, с нашей знаменитой, любимой нашей. Нам Ольга теми. Ивановна, так а кто зрители были? Зрители кто были ваш зритель? Люди, жители нашего города, которые отозвались на наше приглашение. Их было немного, камерно было, но встретили нас и оценили хорошо. Ольга Ивановна, но я-то знаю, что о Графском театре наслышаны не только жители Чичерского района и Гомельской области. Знаю, что и Калининград знает о вашем творчестве, ведь точно выезжаете на конкурсы? Да, так получилось. Для нас даже не совсем ожиданно это было. Но нас пригласили в Калининград на фестиваль любительских коллективов, театральных коллективов. Жили-были. Это достаточно такой высокий статус этого конкурса. И вы знаете что? Ну, наверное, скромно, не скромно, но результаты надо сказать. Мы заняли хорошие места там. Нас оценили. У нас были награды и за костюмы, за оформление театра, за лучшую женскую роль, ну вот как-то так. Ольга Ивановна, мы даже дипломы показали. Спасибо вам огромное. Вы знаете, ну, к сожалению, время эфирное, оно очень сжато, поэтому поблагодарю вас на данный момент. И, конечно же, пожелаю огромной творческой активности зрителя благодарного и наилучших успехов. Спасибо вам огромное. Всего доброго.
Нагадаю, з нами на сувязи была режиссер Графского театра у Чачерску Вольга Ігнатенко. Сегодня мы говорим со Стасей Катюргиной, поэтессой, перекладчицей, до речи. Стася, наступное питание мое такое. А як часто ваш творчий запал потребує вот таких творчих споборництвов? Это обовязково поэту, поэтессе, ці не кожному? Ну, я увогуле почала удельничать у таких конкурсах, коли мне было, может быть, год 20. Мне было страшно. Зараз уже простей, потому что... Призвучайлася. И никаких сподеваний нема. Просто удельничаешь, уже радость отримовываешь от того, что худшее за все треба будет писать новый твор. И простей писать под конкурс, потому что уже ты ведаешь, есть рамки некие, межи по часе. И сам своим натхнением... Я так разумею, что вось коли отримовывать радость от самого процессу, а не чакать пэўнага вынику, это самый лепший вариант, правда? Ну, на вынік спадзяванні ёсць, але чаканняў, можна сказаць, няма, таму што хочацца, каб гэта было нейкім сюрпрызам, як у гэтым годзе адбылося. Ну, кажучы па-руску, плох тот салдат, каторы не мечтаць стаць генералам. Аб чым марыць паэтэса і перакладчык Стася Кацюргіна? Па-першае, я мару, каб было... У творчым плане. У творчым плане я мару, каб у мяне было натхненне. Потому что не завсёды так отбывается, что есть настрой, и я всю себе отдаю своему дитя. Тому даденный момент мне хочется, как бы у меня были эмоции, какие я могу отдать свету, и от яких мне было бы... от яких я была б счастлівая. Ну, Стася, вы можете сказаць, што нараджэнне дачушкі гэта пэўны каталізатар творчай актыўнасці, праўда? І хоць часу няма, аднак яе з'яўленне ці не? Яе з'яўленне дадало больш шчасця ў кожны дзень. Я разумею, што мы прачынаемся, я ўжо шчаслівая ад таго, што ў мяне ёсць яшчэ... близкий, родный человек, який будет после уже поделять мои радости, а зараз и она радостная, коли мне добра. И больше кахания и любови она принесла в ваше життё, правда? А какие еще життёвые подеи могут стать катализатором вашей творчей активности? Ну, вот проанализуйте свой життёвый шлях. Ну, в первую чергу, конечно, закаханность. Закаханасць, каб было для каго пісаць, каб былі тыя вочы, якія чытаюць і могуць ацаніць твой плён і могуць падзяліць твоё шчасце з табою. Гэта ў першую чаргу. Па-другое, канешне, жаданне развівацца самой. Таму што з часам, калі ўже пачала вучыцца ва ўніверсітэце, я зразумела, што мне трэба становіцца лепі, лепі, лепі. І ўже зразумела, што зараз і для дзяцей, якіх ты навучаеш, трэба быць лепшым. Раблю вывад, што і гады навучання ва ўніверсітэце гэта таксама было своеасаблівым творчым пасылам, правда? Ну, нас натхняли ва ўніверсітэце цудоўныя выкладчыкі, канешне, у першую чаргу, у якіх мы былі закаханыя па-своему. І там таксама шмат творчых людзей, якія самі пішуць. Там выключна творчыя людзі, я б сказала. На філалагічным факультэце нас вучылі думаць, размаўляць, і мне здаецца, я ўжо выйшла туль зусім іншым чалавекам, новым, з большым жаданням ісці далей. Яны запустілі гэты працэс, каб мне было, мне здаецца, прасцей жыць. Самыя лепшыя годы, можна сказаць, у жыцці, самыя лепшыя гады ў жыцці, гэта навучанне ва ўніверсітэце.
Ой, колькі яшчэ будзе ў вас лепшых год у вашым жыцці. Стася, я жадаю вам гэтага. Ну, паколькі сёння мы гаворым пра вас, пра паэзію і ўзгадваем іншых людзей, таленавітых людзей Гомельскай вобласці, колькі слоў пра наступнага чалавека. Народны майстар Добрускага района Валерый Мінкоў. Некалі ён пацвердзіў, што статус бацькі паспрыяў яго творчаму развіццю. Сёння Валерый Леонідович разам са сваім дарослым сынам і часам і з унукамі займаецца разьбой па дрэве, перадае майстэрства сваім вучням і рыхтуецца, дарэчы, да прэзентацыі маштабнага праекта «Дрэва жыцця Добрускай зямлі». Да вашай увагі, шаноўныя тэлегледачы, матэрыял пра тое, з чаго пачыналася «Дрэва жыцця», а пасля наша тэлефонная размова з прадстаўніком народнага традыцыйнага рамяства рэшчыкам па дрэве Валерыем Мінковым. Это было дрэва жыцця Добрускага района. Тут на ветках большущая крона будет. Вот эта центральная часть, это форма Добрускага района. И будут большие ветки, вот они на верстаке лежат. Потом крона еще. И на кроне будут даты, события, какие знаменательные даты, что происходило в Добрускагом районе, начиная от раннего периода, от первобытных людей. Вот здесь я сделал типа пещера, шкура мамонта. Работы много, работа масштабная. Высота будет 3,90, ширина, не скажу, когда уже крона будет готова. Вот эти ветки до конца крона. Ну, ширина тоже будет большая. Быстро не получается, пока одно клеится. Вот заготовка на столе, часть кроны клеится. Над другими деталями работаю. Потом буду все вместе совмещать, подгонять, чтобы не видно было ни стыков, ни швов, ни зазоров. Потом, когда все вырежутся, даты будут вырезаться. Потом покраска и где-то монтаж. Монтаж будет из частей, потому что целиком его невозможно будет вынести даже из мастерской. Шановныя сябры, прадстаўнік народнага традыцыйнага рамяства, рэшчык па дрэве, народны майстар Беларусі Валерый Мінкоў з намі на сувязі. Валерий Леонидович, добры вечер. Здравствуйте. Мы рады приветствовать вас. Скажите, пожалуйста, когда состоится презентация «Дерева жизни Добрускай земли»? Презентация, ну, намечается конец сентября, начало октября, по окончании, как только работы закончим. Оно уже, в принципе, готово, так. Но остается, попросили художника нашего Александра Анатольевича помощи, чтобы проработка в цвете сделана была так детально. А резьба уже практически закончена. Угу. Ну вот, насколько будем... это... насколько это масштабная работа, и мы с Анастасией, гостьей сегодняшней передачи, и все наши телезрители уже поняли. Вы скажите, сколько времени ушло на создание и проработку деталей? Сколько всего времени вы работали от момента подготовки материала? Ну, от момента подготовки материала и до окончания это приблизительно прошел год. Пока материал сушился... прорабатывались идеи всякие, там, формы, как, что. Прокручивалось все это и на бумаге, и на эскизах, и в голове. Валерий Леонидович, а кто автор идеи создания «Дерева жизни» Добрускай земли? Ну, идею подсказала мне наш начальник Раздуева Елена Федоровна. Так, а вот ну, все эти уже детали... Проработка, оформление... Детальная проработка, все это в моем лице было. И помогали мне наша детвора, которая ходит в мастерскую резьбы по дереву,
Мы даже отходы от этого дерева использовали и делали кое-какие вещи. То есть ваши ученики, так? Ваши ученики тоже имеют отношение к этой работе? Конечно. Они и подсказывали, и поддерживали, и кое-что помогали. Работа масштабная, все были заняты. Валерий Леонидович, еще один вопрос. Случалось ли в вашей жизни так, что какие-то поэтические произведения, сказки, былины стали основой создания ваших творческих работ? Конечно, конечно. Много. Мне интересуют в основном сделать такие работы поучительные какие-то, познавательные. Вот по Крылову квартет. По басням работал много, по Пушкину, Лукоморья. Так, а белорусских авторов или белорусские сказки? Народные сказки, «Лиса и журавель». И даже по песне песняров «Журавли над Полесьем летят». У меня была работа, объемная скульптура. Она сейчас находится у нас в районе, в деревне Жуни. Там песняр, и над головой у него летит журавль. Судовно. Нам уже захотелось, очень захотелось нам проехать в деревню Жгунь Добрского района и увидеть эту и другие работы. Валерий Леонидович, вы, пожалуйста, сообщите Доброму вечеру, как только будет готова презентация, обязательно приедем, поговорим, покажем нашим гомельчанам и жителям Гомельской области. Договорились? Конечно, конечно, пригласим вас. Желаем вам достижения новых творческих вершин, вам лично, вашим ученикам и коллегам. Спасибо, доброго вечера. Шановные сябры, нагадаю, что с нами на совязи был представник народного традиционного рамяства Решчик по древе с Добрускага района Валерий Минков. Стася, ну вось Валерий Леонидович признался, что шмат якія творы, литературные, фольклорные, не только, сприяли з'явлению его новых работ. А вось отбывалось такое, каб песни, може и танцы, мастацкие полотны, вось работы Решчика у подреве натхняли вас на написание ваших вершов? Ну, у меня с мастацтвом так склалось, что я все это люблю, я люблю вельми талиновитых людей, и конечно, это все натхняя, але наибольш мне, например, подобается артистка Людмила Гуршенко, и она меня натхняя. Так. А с литературы я увогуле начала писать верши, когда почитала Раису Боровикову, нашу знакомитую поэтессу, и она и прозаик, и фантастику пишет. И мне сдалось, вось, это та вершиня, куда мне хотелось вести за ее. И вельми таки я и люблю до этого часу, она мне вельми близкая. Я зразумела, мы сёння шмат гаварылі пра конкурс «Берагі дружбы» і згадвалі тое, што з вамі працуюць настаўнікі, праўда? Скажыце, калі ласка, а вось як у Гомельскім абласным аддзяленні Саюза пісьменнікаў Беларусі, ці дапамагаюць вам паэты, празаікі сталага ўзросту, вам, моладзі? Ну, у нас моладзь аб'яднана ў першую чаргу школы маладога літаратара, якой кіруе Ніна Нечыпараўна Шклярава. І мы адзін аднаго ведаем доўга даволі, працяглы час, менавіта з гэтай школы. Усе мы збіраліся. Ёсць людзі, які ў Маскве, Марыя Маліновская зараз, Алесь Барановскі ў Мінску, шмат людзей, які ўжо па свету разбегліся, і тыя, хто засталіся ў Гомелі, мы ўсе сябруем, і гэта перамога наша адзіная на ўсіх. Ніна Шклярава, па-першае, ваш настаўнік, так? Ну, пэўна, Міхась Болсун ніколі не адмовіць, і Уладзівер Мікалаевіч Гаруловіч не адмовіць, і Тамара Крученка, праўда, Святаслав Крупенька. Шмат-шмат аўтараў, з кім вы супрацоўнічаеце, і, пэўна, бераце сабе штосьці. Скажыце, а наколькі актыўна вы цікавіцеся творчасцю
ваших коллег з регіонаў Беларусі, іншых регіонаў і больш шырока возьмем з Расіі, Украіны? Ну, вось менавіта гэтая цікавасць, яна і ўзнікла ў праекце, таму што цікава было, што дасылаюць іншыя. І з усімі гэтымі вынікамі можна пазнаёміцца ў кнігах, якія друкуюцца у межах фестываля. Было вельмі цікава убачыць дасягненні тых людзей, можа быць, таго ж узросту, як ты сам, таму што да чаго ты прыйшоў, да чаго прыйшлі твае сябры. З гомельскімі аўтарамі мы сочым адзін за адным, хто што піша. Людзі ўжо ствараюць свае старонкі ў сацыяльных сетках, мы ўжо падпісаны адзін на аднаго. Ужо і разам удзельнічаем у конкурсах. У нас ўжо група, якая удзельнічае ў конкурсах, адзін аднаму трэба павясціць адзін аднаго. І так прасцей, і так лягчэй, здаецца, вось мы ўжо грамадой ідзем. Вельмі прыемна, што моладзь такая актыўна ў творчым плане. Я хацела вам і ўсім гледачам расказаць, што аднойчы вучаніцы сярэдняй школы нумар 66 Гомеля Дар'і Кухарэнка прыйшла ідэя адкрыць усю святасць, прыгажосць і гістарычнасць драўлянага дойлідства гомельскай зямлі, яе старажытных сядзіб і паркаў. І дзяўчына стварыла тры турыстычныя маршруты і выдала фотадаведнік. Даша – пераможца конкурсу «Чалавек года» па выніках мінулага 2019-га ў намінацыі «Адкрыццё». Яна на гэты момант ужо студэнтка. І перадачу «Чалавек года» пра гэтую таленавітую дзяўчыну вы, шаноўныя тэлегледачы, можаце паглядзець у пятніцу ў 19:20 на нашым тэлеканале «Беларусь-4 Гомель». Асабіста знаёмая з Дар'ёй Кухарэнка чула пра гэтую дзяўчыну таленавітую? Чула, але не знаёмая. Ну, вось, будзе цудоўная магчымасць пазнаёміцца, паглядзеўшы перадачу. Ну, а там, хто ведае, можа і неяк пазнаёміцеся і нават і пасупрацоўнічаеце. Я думаю, што ў той зборнік, які выдала Даша, зборнік фотаздымкаў і турыстычных маршрутаў, з лёгкасцю можна дадаваць нейкія вершы беларускіх аўтараў. Гэта цудоўная такая ідэя. Стася, ну час нашай праграмы завяршаецца. Скажыце, калі ласка, што б вы хацелі пажадаць сваім калегам, сваім чытачам, ды ўвогуле ўсім жыхарам Гомеля і Гомельскай вобласці? Мне б хацелася пажадаць, канешне, ў першую чаргу здароўя. Гэта зараз вельмі важна. Натхненне кожны дзень, каб было жаданне прачынацца, ісці далей. Калегам, канешне, удзельнічаць у конкурсах, перамагаць. Я вельмі за ўсіх рада ў гэтым годзе. Не толькі я месца заняла, але і некаторыя мае калегі, мы ўжо павіншавалі адзін аднаго. Увогуле, заняло добрае месца Гомельскае абласное аддзяленне Саюза пісьменнікаў Беларусі. Гэта цудоўна. Дзякуй, Стася, за цудоўную размову. Дзякуй за вашу творчасць. Я думаю, у ліку вашых чытачоў прыбавіцца, рады пашырацца, і гамельчукі і жыхары Гомельскай вобласці будуць з задавальненнем чытаць сваіх аўтараў у тым ліку. Дзякуй вялікі. Ну што ж, шаноўныя сябры, мне застаецца падзякаваць яшчэ раз удзельніцы сённяшняй перадачы за творчасць і канкрэтныя справы, якія яна робіць у тым ліку і для малой радзімы. Мне здаецца, што кожнаму з нас па сілах зрабіць нешта для родных мясцін і ў першую чаргу быць годнымі грамадзянамі тых мясцін, дзе нарадзіліся, каб землякі ганарыліся намі. Гэта быў добры вечар Гомель і я, вядучая Алена Траценка. Да наступнай сустрэчы!